У социально-педагогічным цэнтры Брэста 20 хлопчыкаў і дзяўчынак ад 3 до 18 гадоў. Большасць з іх трапіла сюды з сем'яў, дзе бацькі маюць праблемы з паводзінамі. Калі таты і мамы становяцца на шлях выпраўлення, дзеці вяртаюцца дадому. Калі не, ім знойдуць прыёмныя сем'і. Мы всегда бываем очень рады, когда эти дети могут вернуться в свою родную биологическую семью, когда родители исправили условия проживания, допустим, изменили свой образ жизни. Гостей тут заўсёды чакаюць. Вось і зараз падарункамі да выхаванцаў завіталі афіцеры брэсцкага гарнизона, прадстаўнікі Совета ветеранаў, депутаты. Мы в первую очередь не стремимся, чтобы, как сказать, принести какой-то пиар, но в первую очередь каждый офицер, мы же защищаем их. Они же в будущем будут защищать нас и нашу страну в целом. Это же наши дети, наша страна. Падчас навагодняга прадстаўлення хлопчыкі і дзяўчынкі адправіліся ў казачнае падарожжа. У праграме песні, танцы, конкурсы, карагоды вакол прыгажуні ёлкі. Перашкодзіць свята паспрабавалі казачныя кікімара і баба-яга. Яны скралі падарункі. Але хлопчыкі і дзяўчынкі разам з клоунамі хутка раскрылі злачынства і скрадзенае знайшлі. І, канешне ж, падрыхтавалі вершы для галоўнага зімовага чараўніка. Наша ёлочка светит очень ярко, значит, время подошло. Раздавать подарки. И самые заповедные жадания. Чтобы он всегда был веселым и никогда не уставал, и не растаял. Чтобы он всегда был добрым и всегда приносил людям подарки. Я желаю, чтобы все хорошо учились, чтобы у всех было здоровье, чтобы все хорошо себя вели, чтобы слушались родители. Гостей год і дзень сустракалі і ў сям'і Хініч. Тут выхоўваюць странят – Артёма, Ягора і Данііла. Да прыхода Дзеда Мороза хлопчыкі рыхтаваліся старанна. Бывает, что только раз в году на елке зажигают прекрасную звезду. У Артёма і Данііла праблемы са здароўем. Зусім нядаўна сям'я засталася без таты, таму выхоўваць сыноў маме дапамагаюць бацькі мужа. Поддержка своевременная, и очень приятно, что нашу семью не обошли стороной, что наших деток поздравил Дед Мороз. Спецыялісты Брэсцкага абласнога цэнтра гігіены, эпідэміялогіі і грамадскага здароўя толькі пазнаёміліся з гэтай сям'ёй, але упэўнены, стануць тут частымі гостями. Мы посещали раньше приюты в различных районах нашей области, а сейчас мы действительно точечно искали семью, которая нуждается в нашей поддержке. И так через знакомых мы нашли этих мальчишек. Акция «Наши дети» працягваецца, і яе ўдзельнікі заклікаюць: спяшайцеся дарыць добро. І не толькі ў святочныя дні. Гэта не складана, але так неабходна.